гэтых словах не цяжка ўбачыць зроду карані, бо чалавек трымаецца асновай за глебу продкаў. Божа, барані забыцца нам, адкуль мы родам, чые нас кормяць агароды, датуль завёмся мы народам, а не жывём безродным збродам, пакуль шануем каралі. Культура куль, містычна ее штосьці, у крэўнай роднасці двух слов. Мы топчам дедовскія косці, земля жывая, плоть і кроў, далёкіх пращараў дзядоў, цяпер завецца сокамі ралі. Вы адкажыце мне, дзяды, была б земля такой жа урадлівай, калі б на ёй спрадвечна не жылі вы. Жыццё і жыта, яшчэ два роднасныя словы, а колькі ж іх на ніве роднай мовы з глыбіняў духу прарасло, каб сёння нас выводзіць на святло.